Хвала Христу. З Євангелія ад Лукі. Шмат людзей ішло за Езусам. Абярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго, маці і жонкі, дзяцей і братоў, сясцёр і нават жыцця свайго, той не можа быць маім вучнем. Хто не нясе крыжа свайго, а ідзе за мною, не можа быць маім вучнем». Першае, што ўражвае ў гэтым фрагменце пісання, гэта тое, што гісторыя пачынаецца апісаннем «шмат людзей ішло за Езусам». Вось гэты момант, шмат людзей, натоўпаў. Калі хто з вас не быў у Росіцы на летніх урачыстасцях раю, ёсць такі цікавы момант нашых святкаванняў, калі мы ўначы ідзём з працэсіяй, са свечкамі, са святлом, з факеламі, ідзём на пляц мучаніцтва. І ў нейкім моменце дарога паварочвае, і это ўсё так з горкі. Я заўважыў, што ўсе мы тады, хто ўдзельнічае ў працэсіі, так любім паглядзець на вось гэтую карціну. Сапраўды від даволі прыгожы. Гэтая ноч, там возера, касцёл над возерам, так здалёку, і там група людзей, которые ідзе ў працэсіі. Карцінка сапраўды прыгожая. А яшчэ я думаю, што мы паварочваем галаву часценька для таго, каб парадавацца, як шмат нас сабралася. І я ў нейкім моменце стаў сябе на гэтым лавіць, каб галаву не паварочваць. Не тое, што это дрэнна, што нас многа сабралася, карцінка класная. Канешне ж, не дрэнна. Я сам так чыста для сябе рашыў, што лепей не. І вось цікава, як нас людзей, можа няма ў гэтым нічога дрэннага, але як нас людзей вабіць той факт, што нас многа. Калі арганізоўваецца працэсія Божага цела ў Мінску ці ў Гродна, заўсёды лепш такі ракурс убачыць, каб паглядзець, як шмат выйшла людзей. Это неяк падняць сябе на духу, што нас шмат. І паглядзіце, што Христос, якраз такі бачачы, як шмат людзей, як кажа Біблія, ішло за ім. Ён гаворыць такія словы, после которых вось усё гэтае шмат павінна рассасацца ў адно імгненне. Ён гаворыць словы, што калі хто не ўзненавідзіць сваіх родных і блізкіх, а ідзе за мною, той недастойны быць маім вучнем, той не зможа быць маім вучнем. Цікавы момант, як усё адно, па-чалавечы Хрыста гэтыя натоўпы не тое, што не ўражваюць. Ён нават правакуе, і гэта не адзін раз, каб яны прасеяліся, гэтыя натоўпы. Падобна, калі Христос гаворыць пра Еўхарыстыю, што будзеце есці цела маё і піць маю кроў, і многія людзі, лагічна, хоць нехта там цвяроза думаў, яны як это ж канібалізм. І людзі згоршыліся, адыходзяць, і Христос кажа вучням: ці вы хочаце адысці? Ён не ловіць тых людзей, которые адыходзяць. Таму што этот важны момант, першы пункт, на яго асабліва хачу звярнуць увагу, таму што для Господа важныя вучні. І гэта для яго асноўнае. Для яго не цікавіць тое, што радуе вока. Для яго важныя вучні. І апошні месійны наказ Христовы, хіба што ў Евангеліі ад Матвея ён гучыць, асабліва так больш падкрэслена: «Ідзіце, вучыце усе народы, навучаючы іх усяму, што я вам сказаў». Гэта заданне номер 1 апостолаў. Не сабраць натоўпы, а зрабіць, каб былі вучні, каб былі навучаныя. І, такія жаданні сэрца Божага, гэта для яго важна, гэта фундаментальна. І мне хочацца, каб мы найперш гэты момант пачулі.
што ён хоча, каб мы былі ягонымі вучнямі. Не проста выконвалі нейкія правілы ці былі пабожныя і радаваліся тым, што Бог чуе нашыя малітвы. Ад гэтага мы яшчэ вучнямі Хрыстовымі не становімся. Нават калі Бог пачуе ўсе нашыя малітвы і зробіць вялікія цуды, ад гэтага мы вучнямі Хрыстовымі яшчэ не становімся. Канешне, як станавіцца вучнямі, зразумела, што гэта задаваць сабе пытанне, што думае мой настаўнік, што думае мой Гасподзь. Фундаментальны крок і асноўны гэта, канешне, Евангелие. Самы просты, самы асноўны. Не толькі, думаю, што і малітва, і мы пытаемся, разважаем, молімся, якія замыслы Божыя, але ўсё-такі, канешне, гэты крок вучаніцтва пачынаецца з Евангелия. І вось гэтыя, другі ўжо момант, вымаганне, которое ставіць Христос, яно, гучыць страшна, як это, ненавісць. Я не буду зараз акунацца ў этымалогію слова, каб разбіраць там. Логіка тут даволі простая, што, канешне ж, Христос не прызывае да ненавісці, бо гэта б пярэчыла б усялякай логіцы, евангельскай і так далей. Тут, скарэй, пытанне таго, што ніхто не можа быць ягоным вучнем, калі не паставіць яго як прыярытэт вышэй за самых блізкіх людзей. Вот такая тут логіка. Тут не ідзе гаворка пра прызыў да ненавісці, а пра тое, што як прыярытэт, як найбольшая вартасць, это павінен быць ён. І вот калі гэты пункт не працуе, то мы не зможам быць ягонымі вучнямі. Канешне, вымаганне Хрыстовае гучыць для нас дзіка радыкальна. Асабліва, калі ўсур'ёз у яго ўдумацца. Мне неяк так, як чалавеку смяротнаму і грэшнаму, канешне ж, неяк там хочацца тлумачыць яго больш прасцей для нас. І ведаеце, нават так, як я прасцей тлумачу, все адно лягчэй ад гэтага, это сур'ёзнае вымаганне, лягчэй ад гэтага не зусім становіцца. Я б так больш даступна для нас сказаў бы так, што раней ці пазней мы сустракаемся ў жыцці з такімі пытаннямі, дзе трэба выбраць, ці вернасць Хрысту і таму, што ён гаворыць, ці ўсё-такі пайсці за людзьмі, которые вакол мяне. Вот так вот часта стаіць пытанне. І Гасподзь гаворыць так, што калі перамагаюць людзі вакол мяне, яны становяцца у нейкіх эпізодах майго жыцця больш громкімі, больш важнымі для мяне, то я вучнем так і не стануся. У поўні, назовём это так. Магчыма, у нейкіх пачатковых стадыях, але так вось усур'ёз не стануся. І Гасподь гаворыць прыклад пра самых блізкіх людзей. Пра тату, маму, брата, сястру і так далей. Можна пашырыць гэты круг блізкіх людзей. Это сябры, гэта акружэнне, это людзі, з которымі я вырас. Часам і нават радня не такая блізкая, як, напрыклад, тыя самыя сябры. Сем'і ж розныя. І все адно вот этот вот наказ Христовы вымагання, ён гучыць так, што калі Христос і яго вучэнне не станецца для цябе важнейшым за тваё асяроддзе, самае блізкае. Калі ён не будзе на першым месцы, то ты да канца вучнем так і не станешся. І я думаю, што вось гэты наказ, ён праяўляецца, цікава, глядзіце, адзін з падвижнікаў індыйскіх, вельмі вядомы, сапраўды, цікавы чалавек, варты ўвагі, это Гандзі, вельмі радыкальны чалавек. Мяне здзівіла, што ён, будучы адвакатам, там не ведаю ўсіх, не памятаю ўсіх момантаў яго біяграфіі, ён чытаў Евангелие, захапляўся Евангелием, не будучы хрысціянінам. І калі ў яго спыталіся, чаму вы так любіце Евангелие, а так і не сталіся хрысціянінам, ён адказаў, што я яшчэ не сустрэў людзей, которые б жылі па духу Евангелия. І нешта ў гэтым ёсць.
А ў Індыі, да, это не хрысціянская дзяржава, але там вельмі шмат хрысціянаў. Але яны так і не змаглі перамагчы, гэтыя хрысціяне, напрыклад, элемент культуры каставасці. У хрысціянаў там таксама існуе вот этот вот падзел: каста вышэйшая, каста ніжэйшая. То есть для іх вот этот вот посыл евангельскі, ён до конца так і не быў пачуты, глобальна, як для грамадства. Яны для іх усё-таки вось культура, іхны быт аказаўся мацнейшы. І так не толькі з індусамі. І так многа з кім. Некаторыя кажуць, што евангельскі прызыў, ён на працягу 2000 гадоў, ён надалей так і не пачуты. І гэта менавіта па той прычыне, як па мне, што акружэнне – гэта твоя культура, гэта твае родныя, гэта твае блізкія, гэта твой народ, гэта твой патрыятызм. Гэта ўсё становіцца больш громкім, чым пасыл евангельскі. Для людзей, для многіх, паглядзіце, самі сябе праверце, што тое, што гаворыць ксёндз, тое, што казалі мне мае бацькі, тое, што я чуў ад маіх знаёмых, нават добрых хрысціянаў, яно частенька становіцца больш громкім, чым тое, што напісана ў Евангеліі. Я ўжо маўчу пра тых, которые Евангелие так і не ўзялі ў рукі. Пра гэтае не гавару, таму што тут пра вучаніцтва і гаворкі нават няма. І вось Христос ставіць перад намі сёння вельмі сур'ёзнае вымаганне. Перада мной таксама. Калі акружэнне людзей будзе важнейшым для цябе, чым тое, што гаворыць Гасподзь, то да канца ты вучнем Христовым так і не зможаш стаць.